Старажытны Спаса-Еўфрасініўскі манастыр, цэнтр праваслаўя і духоўнасці Беларусі, заснаваны ў 12 стагоддзі прападобнай Еўфрасініі Полацкай, самы старадаўні з дзеючых жаночых манастыроў нашай краіны. Тут захоўваюцца мошчы святой Еўфрасіні Полацкай і крыж Еўфрасіні, сімвал адраджэння беларускай духоўнасці. Манаскія келлі, званіца і храмы, свята-Еўфрасініўская царква, крыжаўзвіжанскі сабор, белакаменны, увенчаны 5 купаламі з пазалочанымі крыжамі. Жамчужына манастыра – Спаса-Праабражэнская царква, яркае ўвасабленне духоўнай спадчыны беларусаў. Пабудавана па заказу Еўфрасіні дойлідам Іааннам усяго за 30 тыдняў. Тут захаваліся унікальныя фрэскі 12 стагоддзя. Штогод у Спаса-Еўфрасініўскі манастыр прыязджаюць тысячы хрысціян са ўсяго свету. Гэта мая Беларусь.